Дорогие сестры, поважанные браты и сестры у Христе, дорогие парафияне, святый Якуб Апостол покинул нам у заповети, у своим послании такие словы. «Дык хто хотел бы стать приятелем гэтага веку, той робится ворогом Бога». Што меў на ўвазе святы апостол? Тое, што потым тлумачыць святы Ян. Не любіце свету, а не таго, што ў свеце. Бо калі хто любіць свет, у тым няма любові Отца. Бо што ў гэтым свеце ёсць? Пажаданне цела, пажаданне вачэй, ды пыхлівасць жыццёвая. Не ад Айца, але ад свету. Сёння святы касцёл у святах веравальная Пана асаблівым чынам моліцца за Божых дзяцей, якія прысвяцілі сваё жыццё, ахвяравалі сваё жыццё Богу и касцёлу. Это монахи и монахини, это консекраваныя асобы. І вось я лічу, што гэта менавіта тыя выбраныя, памазаныя, кансекраваныя, это і азначае памазаныя, кансекраваныя, асвечаныя, прысвечаныя, прызначаныя Богу асобы, якія з'яўляюцца прыяцелямі, сябрамі Бога, не сябрамі гэтага свету, хаця яны ў гэтым свеце жывуць. І гэта яны, сёстры законныя, законныя браты, у розных і кантэмпляцыйных законах, і кантэмпляцыйна-чынных, з'яўляюцца вось такімі жывымі сведкамі, сябрамі Бога. І тое, што святы Ян напісаў у сваім пасланні, што ў гэтым свеце вось пажадлівасць цела, пажадлівасць вачэй і пыха, яны, гэтыя сябры Бога, нам паказваюць, нам, мірскім людзям, як змагацца са спакусамі злога духа, як не паддацца пад духа гэтага свету, каб не страціць самага галоўнага, збаўлення сваей душы. Яны, калі складаюць абеты, шлюбы законныя, гэта шлюб чысціні, гэта шлюб беднасці і шлюб паслухмянасці. Как раз такі, згодна з евангельскімі радамі, яны бяруць на сябе, так можна сказаць, усю атаку злога духа. Чаму? Таму што наша людская, зламаная пасля першароднага граху натура, яна жыве ў гэтых пажадлівасцях. Нас разрываюць гэтыя пажадлівасці. І дух гэтага света, так як спакушаў Хрыста на пустыні, пастаянна мэтанакіранкавана, ён забірае нас ад Отца, ён выводзіць нас з неба, так як вывеў Адама і Еву з раю. І он кажа, не, тут рай, тут жывіце, ешце, піце, гуляйце, не думайце пра дом Отца. Не, там няма шчасця. І он усё робіць, каб сканцэнтраваць нашу ўвагу на нашых пажадлівасцях. А сёстры законныя, браты законныя, монахі, гэта тыя прыяцелі Бога, которые усю атаку злога духа бяруць на сябе. Бо яны выракаюцца багацця, яны выракаюцца ўсялякай цялеснай распусты, яны выракаюцца свайго эго, свайго я, гардыні сваёй, праз шлюбы законныя. І ведаеце, мы павінны сёння і маліцца за іх, і дзякаваць Богу за іх. І прасіць Бога, каб монахінь і монахаў у свеце было ўсё больш. Бо, як кажа прапаведнік Андрэй Ткачоў, праваслаўны святар,
калі ў свеце няма святых, да, і тых, которые працуюць над святасцю, то свет задыхается, мы перестаем дыхать, свободно дыхать. Чаму? Потому что свет апаноўвае дух гэтага свету. А яны бяруць увесь удар на сябе. Вы не ўяўляеце сабе, насколькі монахи, якія жывуць у святасці, у праведнасці Божай, змагаюцца з подступамі злога. Злы дух не мае праблем з тымі людзьмі, которымі так налево-направо распараджаецца. Там забіваюць, там крадуць, там гуляюць, там п'юць, там наркотыкі, іншыя справы. А вот калі ён убачыць праведную душу і святую, которая Богу аддае сябе і ўсе свае пажадлівасці кіруе на вечнасць, да, Господи, очищай мне, дай мне святасць, праведнасць, і адракаецца ад гэтага свету, но то д'ябал кіруе ўвагу на іх. І Андрэй Ткачоў кажа, нам тады дыхаць лягчэй, потому што д'яблы займаюцца тады праведнымі душамі, святымі. І яны там маюць шмат праблем. А з намі ў іх праблем немного. Таму трэба нам маліцца, бо гэта святыя душы, гэта душы, якія прыяцелямі Бога з'яўляючыся, забіраюць в эту всю злую моц гэтага света. І чым больш монахаў, чым больш сясцёр законных у горадзе, там, у рэгіёне, там лягчэй дыхаць, там больш любові, там больш прабачэння, там больш рэлігіёзнасці, там больш жыцця духоўнага. Таму што ўсю ўвагу, яшчэ раз паўтарую, сатаны забіраюць гэтыя праведныя душы на сябе. Ведаеце, святы Амросій Оптинский сказал такие словы: монахи — это как сухая палка, а вы, миряне, это цветущая лоза. Но если палка лозу подпирать не будет, лоза упадет на землю, сгниет и плода не даст. Прыгожа, не просто, але прыгожа. Таму мы адзін ад другога падтрымліваем. Мы падтрымліваем монахаў, калі молімся за іх, калі ахвяраваннямі рознымі па іх падтрымліваем, каб яны маглі існаваць, а яны падтрымліваюць нас, нашу духоўнасць, нашу святасць. І ў гэтым, мае дарагія, багацце касцёла, у гэтым моц касцёла Божага. Таму вельмі важна, каб мы цанілі манаскае жыццё, каб мы маліліся, каб мы прасілі Господа, каб у нашых сем'ях нараджаліся пакліканні. Но бо як будзе у будучых пакаленнях дыхаць гэты свет? Чым ён будзе дыхаць? Паглядзіце, мы ўжо задыхаемся. Мы задыхаемся. Матэрыяльнага боку у людзей сёння няма недахопаў. Ну, ёсць бедныя краіны, канешне, да. Але Еўропа, напрыклад, не? Матэрыяльна на высокім узроўню, але яна задыхаецца ў грахах. Задыхаецца ў сем'ях, патомства няма будучыні ў Еўропы, калі няма духоўнасці, разумееце? У духоўным вымярэнні ідзе сапраўдная вайна, это змаганне зла з добром, любві з нянавісцю, это сур'ёзная вайна. Таму, мае дарагія, маліцеся і прасіце Бога, каб у наступных пакаленнях, каб сярод вашых дзяцей, сярод вашых унукаў Бог паклікаў каго-небудзь да святарскага альбо манаскага служэння. Бо будучыні хрысціянства, будучыні свету не будзе без гэтых святых людзей. І калі мы кажам зараз пра крызіс, глобальны крызіс у свеце, які происходит, это крызіс духоўнасці. Знаете, потому што злы дух пачынае перамагаць у сэрцах людскіх, у душах людскіх.
І тому нам часами здається, що зла більше у світі, ніж добра. Це неправда. Але опозиція зла, вона велизарна, тому що нема святих людей, які посвятили себе Господу. Дорогие сестры, сегодня преклоняемся перед вами и дякуем вам за то, что вы ахверовали себе Пану. И что выраклися богатці, выраклися усялякой целесной пожадливости, выраклися своего эгоизму, а працуете над своей душой и берете на себе это атаки злого духа. Ваша праца невымерная, и она вельми важная для Касцёла. И дякуем вам за то, что вы трываете в этом стане. Многие не вытрывали, и сестры законные, и святары, немногие вытрымливают. Тому сегодня особливым чином выражаем нашу вдячность. Мои дорогие браты и сестры, поважанные парафіяне, прошу вас, сапраўды, мы кожны год переживаем этот день ахвяравання панскага ў такім кантэксце. Разважаем про монашеское житие тому, что оно вельми важное. Это приятели Бога. Это приятели Бога. Шануйте монашество, шануйте. Потому что это Божий знак. Это знак особливой любви Бога до душаў. Кто такой монах и кто такая монахиня? Это выбранная душа. Это помазанная душа, у которой особливым чином реализуется вот эти заручины Бога с душой. А нас у вечности только это чакае. Мы не будем, как сказано у Евангелии, не жениться, не замуж выходить. У нас будут заручены наши особистые с Господом. Тому яны уже тут на земле являются таким прикладом, что чакае нас у вечности. Нехай Господь праз ваше служение, сестры, праз вашу ахвярность и праз ваше змагание за злом благословить нашей парафии. Нехай у нашей парафии, у наступных поколениях так само Господь посеять новые покликания до святарского и монашеского життя. Аминь.